Нюансы работы следчага і сучасных збраенняў больш за ўсё цікавілі школьнікаў, які наведалі ўправленне следчага камітэта па Віцебскай вобласці. У дзень адкрытых дзвярэй на экскурсію запрасілі вучняў профільнага 10 класа Віцебскай гімназіі нумар 8 і выхаванцаў кадэцкага вучылішча. Разам з імі на работу ведомства знутры паглядзела і наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Унікальная магчымасць убачыць будні следчых старшакласнікам выпадае ўсяго пару раз у год. Дзверы ўправлення адкрываюць не для ўсіх, толькі для вучняў профільных класаў. Экскурсія стартуе з аператыўна-дзяжурнай службы, якая на пасту 24 гадзіны ў суткі. Затым музей гісторыі СК. Тут рарытэтнае фота і відэатэхніка, узоры канфіскаванай зброі, факты самых гучных крымінальных спраў. І як у вядомых серыялах, пакой для апазнання. Школьнікі змаглі пабываць па абодва бакі спецыяльнага шкла. Ребятам интересно, мы стараемся показать им, заинтересовать, приглашаем опытных следователей. Как правило, стараемся пригласить и руководителей. Мы хотели показать ребятам не то, что обычно они видят в книжках, а посмотреть, чтобы они увидели, чем занимается следователь каждый день, то есть показать работу изнутри. Звычайны кабінет старшага следчага, аднак менавіта тут гімназісты затрымаліся даўжэй. Дзесяткі пытанняў пра нюансы службы, ад колькасці крымінальных спраў да псіхалагічнай устойлівасці супрацоўнікаў. Скажите, пожалуйста, а эмоционально тяжело работать следователем? Нет такого влияния, что вы видите покалеченные людские судьбы? Мы же все люди переживаем из-за судьбы людей, вносим решения, от которых и семьи там могут пострадать. По-человечески жалко. Мабільная крыміналістычная лабараторыя – наступны этап экскурсіі. Падлеткам дэманструюць начынне спецтэхнікі, здымаюць адбіткі пальцаў і знаёмяць са светлавой вежай, якая дазваляе следчым працаваць у палявых умовах нават у цемры. Калі хтосьці з будучых выпускнікоў яшчэ не вызначыўся з выбарам прафесіі, гэтыя моманты якраз маглі стаць вызначальнымі. Точно с профессией я еще не определилась, но вполне возможно, что я пойду на юридическую специальность, потому что очень интересно. Несколько лет назад загорелся желанием работать в Следственном комитете, потому что меня привлекает эта работа. Я не хочу работать в офисе с 9 до 5. Я хочу помогать людям, и я считаю, что я могу помогать людям. А яшчэ школьнікі змаглі сустрэцца з маладымі следчымі, учарашнімі выпускнікамі Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, якія робяць свае першыя крокі ў прафесіі. І склалі план наступнай экскурсіі з таго, што не паспелі яшчэ ўбачыць. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, навіны Віцебск.